Выпил, сел за руль у турму. У Барановичах суд поставил кропку по гучной справе за управление автомобилем у нецвярозым стане. Усе обставины и подробязности справы нагадают наши корреспонденты. Гэта здарылася ў ноч на 10 чэрвеня. Жыхар Барановіцкага района, кіруючы ў стане алкагольнага ап'янення аўтамабілем Audi 100 з няспраўнай тармазной сістэмай на дарозе Барановічы-Моўчыць Дятлава здзейсніў наезд на двух пешаходаў. Ад атрыманых траўмаў яны памерлі на месцы. Двигаясь в направлении деревни Полонка, выехал на полосу встречного движения и совершил наезд на идущих по левой обочине двух пешеходов, мужчину и женщину. В результате наезда пешеходы на месте происшествия погибли. При доставлении в наркологический диспансер водителя было обнаружено наличие алкоголя в прах выдыхаемого воздуха. Абвінавачаны сваю віну прызнаў і папрасіў прабачэння ў сваякоў загінуўшых. Асаблівай неабходнасці садзіцца за руль у яго ў тую ноч не было. Хлопец з сябрамі вырашыў з'ездзіць у Барановіча, каб купіць алкаголь. Між тым, у крыві кіроўцы адразу пасля ДТЦ было зафіксавана 1,7 праміля алкаголю. Улічваючы ўсе абставіны, суд вынес прыгавор 5 гадоў у калоніі паселішча і пакрыццё матэрыяльнага ўрону пацярпелым бакам. По 25 мільёнаў беларускіх рублёў кожнаму. Адвакат асуджанага з прыгаворам суда не згодная. Прокурор у свою чергу лічыць пакаранне апраўданым. Считаю провозглашенный приговор довольно суровым, ибо материалы уголовного дела свидетельствуют о том, что Нарщук характеризуется исключительно с положительной стороны. У него имеется 6 лет трудового стажа водителя, и за эти 6 лет он ни разу не привлекался к административной ответственности, в том числе из-за нарушения правил дорожного движения. Полагаю, что приговор соответствует тяжести содеянного, личности обвиняемого, учтено нахождение им в состоянии алкогольного опьянения и тяжесть последствий. Погибло 2 человека. На жаль, гэта не адзіная гісторыя, у якой самаўпэўненасць і жаданне працягу свята прыводзяць да фатальных рашэнняў. Доказ таму статыстыка. З пачатку года толькі на тэрыторыі Барановіцкага района зафіксавана 25 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх 12 чалавек загінулі і 27 атрымалі раненні. 7 аварый на рахунку кіроўцаў, якія знаходзіліся ў стане алкагольнага ап'янення.